А якая у нас национальная идея? Это незалежность и белорусская мова. Белорусская национальная идея, белорусский язык, они подразумевают демократию или нет? Іншая справа, што цяпер гэта модная тэма і шмат хто ставіць пад сумненне. Мы беларусы, але з іншай мовай. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаю здесь я. Тэма і шмат хто ставіць пад сумненне гэтыя каштоўнасці. І, адпаведна, ёсць патрэба зноў вяртацца да гэта, абмяркоўваць, тлумачыць і нават спрачацца. Так што вельмі карысную справу робіце, я б сказаў. Ведаеце, вот я, калі мы пачалі толькі гэтую праграму, з аднаго боку я звяртаўся да людзей сталага пакалення, якія мне казалі: слухай, мы ўсё на гэтую тэму выказалі яшчэ ў 90-х годах і напісалі ўсё. Хочаш, ідзі, пайдзі, паглядзі, пачытай, што мы будзем прыходзіць і паўтараць адно і тое ж па некалькі разоў. Але выбачайце, вот вам прыклад, фільм «Нехты» пра Лукашэнку. Мы тое, што там ёсць у гэтым фільме, ведалі даўным-даўно. Нам паўтараць не трэба, але для колькіх людзей гэта сталася навіной. Адназначна. І таму, можа быць, тое, што было сказана некалі і зроблена высновы, ці прамоўлена бацькамі-заснавальнікамі БНР. Тое, што было прамоўлена нашымі мыслярамі, філосафамі ў 90-х годах. Гэта ўсё для сённяшніх пакаленняў, яно не страчанае, але, можа быць, таемная такая, можа быць, тэра інкогніта. У пэўнай ступені так. Ясна, што кожнае пакаленне патрабуе, каб яму нагадвалі пра гэта. Паколькі Беларусь у 1994 годзе фактычна спыніла паступальнае развіццё наперад, нацыянальнае развіццё, культурнае развіццё ў значнай ступені. У значнай ступені інтэлектуальнае развіццё, бо ўсё, што мы маем на сёння, яно развіваецца па-за дзяржавай. Это уласныя ініцыятывы. Найлепшыя людзі выкінутыя з акадэміі, найлепшыя людзі выкінутыя з часопісаў, перафарматаваныя часопісы, новыя заснаваныя выданні, закрытыя беларускія школы. Мы не развіваемся. Беларусь 25 апошніх гадоў нават не стаіць на месца, а ідзе назад трошку у гэтым пляне. А іншыя нашы суседзі ідуць наперад. І, адпаведна, мы не можам натуральным чынам рэплікаваць гэтую інфармацыю пра школу, бо ў школе пра гэта мы не даведаемся. Тое, што адбываецца. Разам з тым, вельмі трывожная сітуацыя ў беларускім інтэлектуальным поле, я б сказаў, бо нацыянальныя пытанні, яны актуальныя былі ва ўсе часы. Это не толькі частка культуры, але это і частка палітыкі. І, адпаведна, тэрмінам нацыя, нацыянальная аперуюць многія галіны навукі. Это і гісторыкі, і сацыёлагі, і палітолагі, і этнолагі, культурныя антраполягі. Это все вельмі складана. Я бы прапанаваў, каб мы сёння не ўдаваліся у сферу чыста навуковую, і каб мы не аперавалі чыста паняццямі ўсім навуковым апаратам, які сёння апісвае феномен нацыі. Все гэтыя прымардыялізмы, канструктывізмы, інструменталізмы, каб мы не успаміналі дзедушку Андерсона, Сміта і іншых, так? А мы просто пагаворым пра тое, я лічу, што сёння для нас важна, што адбываецца на гэты момант у нас у Беларусі. На маю думку, у нас у нашым дыскурсе інтэлектуальным ёсць група людзей, якая ставіць пад сумненне ранейшую нацыянальную ідэю беларусаў і яе асноўныя пункты, у прыватнасці беларускую мову. Я бы вылучыў некалькі такіх людзей, некалькі груп такіх людзей. У Беларусі это даволі вялікая культурная прастора і проста геаграфічна немалая краіна. У нас ёсць нацыянальныя меншасці, у нас ёсць шэраг дыялектаў, скажем, не беларускіх.
Скажем, сегодня на Белосточчине развиваецца падляшскі праект. З'явіліся пісьменнікі, які пішуць на падляшскай мове. Пастаўлена некалькі п'ес, якія ствараюцца на падляшскай мове. Выдадзены слоўнік, падручнік этой мовы. Існуе сайт. Все люди, которые занимаются этим, атаясамліваюць сябе як беларусы. Атаясамлівалі раней, прынамсі. Для іх вельмі важна замацаваць шматнацыянальны статус беларускай нацыі, шматмоўны статус беларускай нацыі для того, каб знайсці сваё месца ў гэтым беларускай моры, у этой прасторы. Замацаваць сабе сваё месца. Мы беларусы, але з іншай мовай. Разумееце, да? Ёсць людзі, якія проста хочуць захаваць сваю рускую мову. Руская мова для іх з'яўляецца каштоўнасцю, яны хочуць, каб ім не навязвалі беларускую мову і іх дзецям не навязвалі. Хочуць, каб былі все правы гэтай мовы захаваныя ў Беларусі. Для іх таксама важна замацаваць шматмоўны статус беларускай мовы. Мы маем справу сёння са спробай інтэлектуальнага і часткова навуковага, бо я тых людзей, которые адстойваюць гэтую пазіцыю, не магу назваць вялікімі прафесіяналамі з акадэмічнай сферы, хаця некаторыя з іх нават маюць прафесарскія званні. Яны не займаліся этналогіяй і культурнай антрапалогіяй. Яны не аперуюць гэтымі паняццямі. Яны часта спрачаюцца з прымардыялізмам аргументамі прымардыялістаў. Даволі абсурдны аксіморон, разумеецца, но людзі не зусім пісьменныя в навуковым пляне. Такім чынам, мы маем спробу, перад намі стаіць выклік такі, спроба перафарматавання, перанараджэння беларускай нацыі. Наш праект быў этнакультурны праект, а нам сёння прапануюць праект палітычнай нацыі, который б признаваў найперш беларускі пашпарт за вызначальную рэч у атаясамленні нацыянальным. Я грамадзянін Беларусі, значит, я грамадзянін, мне не важна, на якой я размаўляю мове. Калі я могу працягваць, у вас няма пытанняў, то я буду працягваць. У меня вообще гора пытаний. Вот вы сейчас сказали, что весь государственный аппарат современной Беларуси, он работает не на национальный проект. Он какой-то свой другой проект, который, в общем, белорусская национальная идея, он на нее не сильно рассчитан. Я специально прочитал несколько учебников белорусской государственной идеологии, кажется, как-то так это называется. И то, что я там понял, прочитав первые 100 страниц, что это, в общем, не пойдет. Это никто читать не будет. Это будут читать только из-под палки. То есть, если я смотрю на то, что делает пропаганда Лукашенко, они работают, в общем, так, как будто бы на дворе 1970 год. У них есть телевизор, у них есть бумажные газеты, они пишут толстые книги, они используют университеты и, в общем, учебное заведение, где есть дисциплина, где есть возможность давить на молодого человека, принуждая его заучивать какие-то постулаты. Но в нынешнем мире это ничего не работает, потому что есть социальные сети, которые не контролируются никак государством. Они контролируются Цукербергом, основателем этих сетей. YouTube, Facebook, TikTok, их много, да, они все распространяются, постоянно появляются новые. И это пространство свободы. Там никто никого ни к чему не принуждает. Там, в общем, смог заинтересовать, значит, заинтересовал. Не смог заинтересовать, не заинтересовал. И в этом смысле, когда смотришь на белорусские социальные сети, ты понимаешь, что, в общем, там они мало заразительные, они не виральные, они не захватывают людей. То есть, это с трудом все происходит. То есть, я к чему это все говорю? Потому что то, что вы сказали, Лукашенко, эта вся подчиненная Лукашенко иерархия образования, иерархия пропаганды, она сейчас, в общем, работает в молоко. Она никого не увидеть не в состоянии. И, в общем, белорусские мозги, они сейчас находятся в состоянии, когда они, в общем, свободны, да, им можно что-то
в обход этой пропаганды провести, и они готовы к этому. И вот там получается так, что, вот, с моей точки зрения, что контент какой-то вот белорусский, да, он тоже не заходит. Да, он не распространяется. Он с большим трудом приобретает себе новых подписчиков, новых людей, заинтересовывает новых людей. И, по-моему, вот это самая интересная проблема, самый интересный вопрос, почему? Ведаеце, Максим, ну, па-першае, я не магу згадзіцца, што ён не заходзіць, таму што для таго, каб рабіць такія высновы, трэба мець статыстыку. Мы статыстыкі ні вы, ні я на гэты момант не маем. У нас вот зараз не ляжыць на это. У меня есть у меня моя собственная крафтовая социальная сеть. Ну, в общем, и у меня там получается так, что когда ты начинаешь работать, писать там что-то про украинцев, с украинцами, про украинцев, вот, у тебя сразу количество подписчиков, которые тебе добавляются вот в день, оно прыгает там 10, 20, 30 человек в день. Да? Пока ты пишешь про Украину, может даже писать не очень ярко, не очень умно, не знаю, как тебя там осенит, не осенит. Но тем не менее, вот ты подходишь к этой проблеме, к этим проблемам украинским, да, причем можно даже особо не заигрывать, просто какую-то аналитику писать, там что-то такое, более доступным языком, и даже на русском языке. И у тебя количество людей, которые вот на тебя обращают внимание, тебя будет шарить, делать шеры, делиться, это прям вот масса. Ты начинаешь что-то писать про Беларусь, не знаю, у тебя может быть ощущение, что тебя Господь в лоб поцеловал. Вы начинаете писать про Беларусь. Вы русский философ. Ваша аудитория в России, не только в Беларуси, не только и на Украине. Я представляю сродок массовой информации «Радио Свобода». Колькость подписчиков наших социальных сеток – это сотни тысяч. Так, сотни тысяч. Мы часом в день, нам приписывается 1000 человек. Нам приписалось позавчора на YouTube 1000 человек. У нас Facebook под 200 тысяч, разумеется. У нас кандовая мова, мы один из сродок массовой информации, який заховує Тарашкевицу. З майго пункту гледжання, мы маем даволі великую аудиторию. Это все сотни тысяч, не десятки нават, а сотни тысяч. И это переважно молодые люди. Разумеется, потому что ВКонтакте там это молодые люди. В ТикТоку у нас 1,5 мільйона бывае лайков, разумеется, ці праглядаў чагосьці у нас. Я абсолютно так не бачу, это трагічна. Але... Я не говорю про трагедию, я говорю про специфику. Мне здаецца, што Беларусь забірае. Я вам магу таксама тады патлумачыць, чаму. Дзякуй Богу, беларусы ўсё яшчэ застаюцца білінгвамі. Нягледзячы на выкарыстанне масава ў гарадах рускай мовы, беларусы таксама разумеюць беларускую мову. Калі робяць апытанні, Белсат, Радио Свобода, на вуліцы, мало хто выказваецца супраць беларускай мовы. Недавно было вядомае пытанне, калі беларуская мова памёрла. Так, вы былі бы супраць ці нет? Ніхто не хацеў бы. Ніхто не гаворыць, да, у горадзе, але ніхто не хацеў бы. Мы маем справу з маральнай перавагай. У галовах гэтых людзей яшчэ нешта ёсць. Нешта такое, што яны жывуць у Беларусі, што ёсць нейкая беларуская мова. Праблема палітыка ўлады, школа, адукацыя, адкрытая інфармацыйная прастора і вельмі агрэсіўная палітыка. Інфармацыйная, культурная Расіі. Россия працуе у Беларусі актыўна, цэнтры ствараюцца па ўсёй краіне, Россотрудничество, там культурныя цэнтры, праекты, все. На жаль, напэўна, нельга цалкам адысці ад гэтай тэрміналогіі, але ў прынцыпе в этналогіі ёсць паняцце этнічнай дывергенцыі і этнічнай кансалідацыі. Расія воюе за этнічную кансалідацыю. З пункту гледжання беларусаў адбываецца дывергенцыя, яны адхопліваюць частку нашых людзей у руская тоеснасць. Люди начинают себя идентификовать. Я сейчас вот перебью. Когда появляется какой-то очередной русский, российский, не русский, скорее всего, российский проект, и он, как с вашей точки зрения, он воспринимается белорусами как то, что проповедует русскость, российскость, или как то, что угрожает? Проект чего?
Наприклад, у Беларусі проект некий, Ну, не знаю, какой-то культурный проект. культурный проект. Да. Просто это работает, как белорусы начинают говорить, что да, это хорошо, там как-то вот с этим, под это все подстраиваться. Это все от страха или от того, что перед россиянами, которые могут прийти и стать там, устроить какое-нибудь насилие, да? Или это в самом деле искреннее сочувствие российскости? Мы разумеем, что Россия сегодня это складаная краіна. Конечно, гэта гібридная война, якая ідзе, яна ў значнай ступені інфармацыйная і культурная война. І калі ставіцца ў Берасці помнік Пушкіну, то, конечно, беларускія інтэлектуалы пачынаюць думаць, а ў чым тут чаму Россия дарыць Берасцю помнік Пушкіну, так? Вы ж ведаеце, што гэта ўспрымаецца шмат кім як пагроза. Хаця многія людзі чыталі Пушкіна ў дзяцінстве, но проблем. Праблема ў тым, што калі сфера, пра якую мы гаворым, это страшна складаная. Ніхто ў сусветнай культурнай антрапалогіі не даў адназначных нават фармулёвак. Так? Гэтыя навукоўцы яшчэ спрачаюцца, што шырэй. Ці культурная антрапалогія частка этналогіі, ці этналогія это частка культурнай антрапалогіі, тым больш все паняцці нацыі, все рэцэпты, все варыянты. Яны такія... У мяне ёсць уласная пазіцыя. Я люблю казаць, што в прынцыпе этнічныя працэсы, этнакультурныя працэсы это біялогія планеты. Мовы, в прынцыпе, яны канкуруюць, так? Их можно назвать ворогами, потому что билингвизм это в принципе добро, развивая мозги, але 100% людей не могут быть билингвами. Хтось будет блытаться и говорить одночасово на двух мовах будет, что было исторично на Украине и в Беларуси. Вось. А в прынцыпе мовы імкнуцца заваяваць нейкую прастору. І руская мова некалькі сот гадоў у нас была падтрымвана дзяржавай, і цяпер... А мова, ну што такое мова? Фактычна мова это брама ў іншую культуру. І чалавек вельмі лёгка, захапіўшыся Расіяй, рускай культурай, рускай літаратурай, пачынае сімпатызаваць і ўрэшце рэшт можа пачаць атаясамліваць сябе з рускім. Это просто змена і нацыянальнасці, і культурнай ідэнтычнасці, і этнічнай нават ідэнтычнасці. Так што хутчэй гэта пагроза. Хутчэй гэта пагроза, гэтыя праекты. Для таго, каб яна не адчувалася як пагроза, Расіі трэба было падмовіцца ад імперыялізму. І тады, як я ўжо пісаў пра гэта, калісьці мы з вами пра гэта гаварылі, што тады б Расія ва ўсходняй Европе мела б найбольш сяброў. Людзей сярод культурнай, інтэлектуальнай эліты, якія ў значнай ступені выраслі і выхаваныя на расійскай культуры. Вось, которые по-ранейшаму разумеюць рускую мову, могуць ацаніць яе прыгажосць, калі прыгожа напісаны літаратурны твор, і памятаюць срэбраны век, і ведаюць Пушкіна, і неяк эмацыйна перажываюць сваю абазнанасць у гэтай культуры. Я ведаю нацыяналістаў беларускіх, которые выступаюць за аднамоўную Беларусь, которые читаюць «Серебряный век», любят, захоўваюць бібліятэкі, разумееце. Гэтыя людзі былі б натуральнымі сябрамі Расіі в адным толькі выпадку, калі б Расія не пагражала, калі б адмовілась, каб не ішло пра эту інтэграцыю, пра гэтае вяртанне, пра трыадзіны народ, што, конечно, нейкая з пункту гледжання навукі это дзіўна, лишь 3 народы, 3 мовы, 3 ідэнтычнасці і раптам адзін народ. Вот мы говорим про национальную идею, и в контексте этого вы шмат кажете менавіта про мову. Для национальной идеи, все ж таки мова, это подмурок, это складник, ці гэта і ёсць нацыянальная ідэя? У нашым выпадку ў значнай ступені так, бо сапраўды, в прынцыпе, зноў не ўлазячы у тыпы нацый, якія ёсць, в прынцыпе, все нацыі эвалюцыянуюць у бок палітычных нацый. Так сёння, так ці іначай. У
У другой палове 20-го стагоддзя, асабліва ў 21-м стагоддзі, у паняцці нацыі сталі прываляваць, значыць, паняцці, агульнага грамадзянства, прыналежнасці да дзяржавы найперш, у прынцыпе. Але разам з тым ёсць прамежкавыя тыпы, ёсць нейкія правілы рэгіёну, як это кажа беларускі прафесар, беларускі этнолог і антраполог культурны Павел Церашковіч, ён это сфармуляваў, правілы рэгіёну. Мы нарадзіліся так і тады, калі нарадзіліся, і так, як нарадзіліся. Так, у 19 стагоддзі у нашым рэгіёне цэнтральна-ўсходняй Европы у нас усе нацыі грунтавалі сябе, сваю тоеснасць на нацыянальных мовах. Беларускі нацыянальны праект быў такім самым. Сёння некаторыя кажуць, не атрымалася, беларусы не захацелі беларускай мовы, не атрымалася, трэба перафарматаваць, трэба па новай паглядзець на гэта. Гэта або інтрыга, крывадушнасць, або памылка, неведанне гісторыі. Беларусы не адмаўляліся, беларусаў амаль забілі. Разумееце, трэба зноў і зноў паўтараць, што это вялікі цуд. Сёння 2019 год. Мы сядзім з вамі і размаўляем па-беларуску. Гэта цуд, што беларуская мова існуе. Яна развітая мова, на ёй могуць стварацца навуковыя тэксты, літаратурныя тэксты. Ёсць паняційны апарат, тэрміналагічны апарат. Гэта все неверагодна, калі ведаць гісторыю апошніх 100 гадоў. Як забівалі, як вырязалі пад корань навукоўцаў, пісьменнікаў усіх, які быў страх. Адзін прыклад. У 1941 годзе, калі прыйшлі немцы ў Менск, акупацыя, то прыехалі з Вільні беларускія дзеячы. А былі рэпрэсіі з 30-го года, пачынаючы, калі вырубілі всіх пад корань беларусаў. І доктар Тумаш, які стаў бургамістрам Мінска, апісаў у сваіх мемуарах сітуацыю, калі ён на вуліцы Менска, акупаванага 2 месяцы толькі акупаванага немцамі, звяртаўся да некага па-беларуску. Людзі палохаліся, мяняліся з твараў, шарахаліся ў бок, яны баяліся. Настолькі, уявіце сабе, пра што прайшоў народ, калі людзі не мелі адгукаў беларускай мовы. Яны зараз забяруць, арыштуюць, абвінавацяць у тым, што ты нацдэм, і звязуць у Сібір ці ў Курапаты. Так што беларускі народ не адмаўляўся. Гэты праект з самага пачатку грунтаваўся на беларускай мове, як і ўсе іншыя праекты. Мы пазней можам пагаварыць, як рэалізаваць гэта можна добра, правільна і сучасна, каб не здабыць ворагаў, каб нікога не пакрыўдзіць. Але ў прынцыпе так пачыналіся нацыянальныя праекты ў ўсіх суседзяў. У тым ліку ў славянскіх суседзяў, або ў тых жа фінаў. Разумееце, ён грунтаваўся на нацыянальнай мове. І пастулят гэты сфармуляваў Францішак Богушевіч у 1891 годзе: «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі». Гэта запавет, тэстамент, пастулят, нарожны камень беларушчыны. Так? І мы ведаем, што Беларусь знаходзіцца паміж двума вельмі моцнымі магнітамі, вельмі прыцягальнымі культурамі, вельмі моцнымі нацыямі, расейскай і польскай. Абодва гэтыя монстры велічныя забралі ў нас мільёны людзей. Мы знаходзімся ў Вільні, я да вас прыйшоў з могілкаў Росы. Як чалавек, які вывучаў гісторыю, этналогію, я ведаю, што такое антрапанімія. Разумееце, навука аб прозвішчах. Я быў на могілках Росы, я хадзіў сярод магілаў беларусаў, якія былі палякамі, якія сталі палякамі. Разумееце, всякія Гайдукевічы, каго там толькі няма. Это моцна прыцягальна. У гэтай сітуацыі раптам сказаць, што no problem, якая ў нас мова, можам і па-руску, можам і па-польску. Ніякіх шансаў. Расія хутка нас праглыне, і Польшча таксама пачала актыўна зараз працягваць сваю культурную і рэлігійную экспансію в Беларусь, в прыватнасці ў Гарадзінскай вобласці. Уявіце сабе, што пару гадоў назад у касцёле мястэчка Мір я бачыў малітаўнікі, раскладзеныя на скамейках, кірыліцай па-польску.
кірыліцай па-польску. Людзі не ведаюць польскай мовы, а ім надрукавалі, каб яны маглі маліцца па-польску, чытаць малітвы. Это уже наступны крок. Вяртанне. Так вы, я просто удакладню коротко. Так вы так все ж таки не сказали. А мова ў дадзеным выпадку для вас, вот, ну, для нацыянальнай ідэі, все ж таки гэта вот, падмурак, на якім мы далей усё будзем выбудоўваць, ці гэта вот і ёсць вот, яно? Мова і то, і падмурак, на якім трэба будаваць. І наша дзяржаўнасць узнікла на беларускай мове. Мова – аснова нашай дзяржаўнасці і нацыянальнай ідэі. Наша дзяржава павінна грунтавацца на беларускай мове. Іншая справа, як это рэалізаваць, як ісці, ці варта навязваць, і это іншыя пытанні. Галоўнае, самае галоўнае, трэба дамагчыся кансэнсусу ў грамадстве, не канфліктна, абмяркоўваючы, зразумець і прызнаць усім бакам. Окей, бо беларуская мова – каштоўнасць, падмурак дзяржавы. А далей дамовіцца, як мы будзем вырашаць это. Не праз 2 гады, праз 5 гадоў, хай сабе праз 50 гадоў, хай сабе праз 100 гадоў. Будзем ісці, як фіны. У 1863 годзе прызналі роўны статус шведскай і фінскай моваў. У 1863 годзе. А выкладанне в універсітэце Хельсінкі па-фінску пачалося ў канцы 60-х гадоў 20-го стагоддзя. Працэс заняў 100 гадоў. Але быў кансэнсус у грамадстве, што фінская мова каштоўнасць. І калісьці мы дамовімся. Разумееце, пра што я кажу? Найперш трэба дамовіцца, што мова – это каштоўнасць. Без мовы лёгка даказаць. Мы зараз не будзем, але это напісана і пісалі многія людзі, беларускія інтэлектуалы. Вось, пра гэта ў апошні час, калі трэба, мы можам паўтарыць гэтыя аргументы. Але як это все фармавалася, як шло, але без мовы ў нашым рэгіёне Еўропы гэтаму народу пагражае дэнацыяналізацыя і знікненне. Палітыка не скончылася, палітыка працягваецца. Мы жывем у час нацыяналізмаў. Паглядзіце, што робіцца ў Шатландыі, з каталянцамі, што робіцца. Вось. На мяжы распаду Бельгія. Это не жарты. Нацыянальнае па-ранейшаму, яго трэба браць пад кантроль, неяк утаймоўваць. Наш тып нацыяналізма, этнакультурнага нацыяналізма беларускага, ў сэнсе не адмоўным, а нацыяналізма ў сэнсе будавання нацыі. Наш тып такога этнакультурнага нацыяналізму павінен быць ліберальны і інклюзивны. У меня вопрос. Вы сейчас упомянули про 2 монстров, которые постоянно на протяжении последних веков забирают к себе белорусов. То есть поляки и Россия. Вот у меня такое соображение. В нашем мире, вот сейчас в 2019 году, по-моему, все поляки мечтают знать английский язык. Все образование, все лучшие университеты, все на английском языке. В России ситуация точно такая же. Когда я в Москве захожу в магазин какой-нибудь интеллектуальной литературы, я вижу перед собой на русском языке оригинальных каких-то местных авторов, да, национальных. На русском языке русский написал для русских. Минимум. И все это не очень хорошего качества. Все, что есть хорошего вот в московских, для профессуры, ну, для людей, интересующихся там, да, наукой, там, гуманитарной, книг, это все перевод с английского языка. И, в общем, этот монстр поляков, ну, они тоже, в общем, хороший польский университет. Это там, где ты защищаешь PhD на английском. Хорошие, лучшие университеты в Москве, ну и вообще в России, они тоже совершенно на английском. Сейчас это в Тюмени открылась школа, там Liberal Arts, преподавание только на английском языке. И в этом смысле, мне кажется, это угроза от поляков и от россиян. Она, в общем, такая условная. Это пока в Беларусь не пришли такие глобальные транснациональные университеты. Как только в Беларуси появится филиал Оксфорда, ну, предположим себе, там, или Кембриджа, там, или Еля, ну, или какие-нибудь вузы начнут вступать в коллаборации с ними, и когда английский язык по-настоящему придет в Беларусь, то, в общем, угроза с поляков, она исчезнет, угроза русских, она тоже исчезнет, мгновенно появится угроза с этими самыми, с американцами, с
Ну, конечно, не могу пагадзіцца з гэтым. Па-першае, мы не ведаем, ці ўсе палякі хочуць ангельскай мовы. Мова ідзе пра прасунутае маладое пакаленне, якое хоча лепш уладкавацца ў жыцці, атрымаць кар'еру. І ангельская мова як сродак жыццёвага ліфту, прасоўвання ў жыцці. Ангельская мова ў сучасным свеце патрэбная. Так? Все мы на ёй патроху размаўляем, патроху чытаем, але гэта не значыць, што тыя, хто хоча вывучыць ангельскую мову, будзе са сваёй жонкай у ложку кахацца па-ангельску. Так? Рабіць так, разумееце? Это зусім іншая рэч. Так што і да таго, як мы ўсе станем ангельцамі, груба кажучы, ў сэнсе мовы, яшчэ вельмі далёка, стагоддзі і стагоддзі, калі б нават гэтая мова заваявала свет. Мова ангельская – это інструмент. А мы гаворым пра большасць людзей, многія з якіх і ў Беларусі ў тым ліку не мараць размаўляць па-ангельску. Для палякаў, ну, там эміграцыя ёсць. Палякаў 10 мільёнаў жыве за мяжой, там ці колькі, украінцаў столькі ж. Людзі хочуць прасоўвацца. Але украінцы, ці тыя ж палякі, жывуць і ў Італіі, жывуць і ў Францыі, шмат едуць. Я аднойчы ішоў па Рыме і з чалавекам, які там жыве, і мы прыйшлі да царквы Маці Божай Жыровіцкай. І перед ёй увесь пляц у людзях. Я кажу, што за мітынг? Ён кажа, это не мітынг, яны на службу прыйшлі. Тут я гляжу, яны все стаяць, я гляжу толькі на патыліцы. Яны все ў дзверы так глядзяць этой храма. Это была украінская служба. І там столькі было людзей, што яны не памяшчаліся ў ту царкву. Яны, я кажу, так а колькі тут украінцы? Кажу, ну толькі ў Ріме на будоўлі 20 000 працуе. Ім ангельская мова не зусім патрэбна, ім італьянская патрэбная. Да? Для гэтых людзей важна уладкавацца. Ну, для моладзі это модна, але это не значыць, што яны гавораць. У Чэхіі моладзь вся ведае, напрыклад, ангельскую мову. Там модна не паступаць адразу пасля школы у ВНУ, а ехаць на год-два працаваць у англамоўныя краіны, каб вывучыць ангельскую мову. Пасля людзі вяртаюцца, вывучацца, знаходзяць добрую працу, дзе патрэбна ангельская мова, для бізнеса, для кантактаў. Але гэта не значыць, што яны меняют национальную тоеснасць. Чэшская мова здаецца роднай и со своими каханками. Тогда получится, так, что конечно. может получиться так, что польский язык, он же выучивался, насколько я понимаю, тоже как инструмент карьеры, да, ну, для белорусов. И российский язык, тоже русский язык выучивался как инструмент карьеры. Сейчас инструментом карьеры большой, вот то, что было когда-то польским и русским, выполняет английский. И английский язык в этом смысле может каким-то образом спасти Беларусь. Для бабуляў, якія пераходзяць толькі цяпер на польскую мову, з гэтых кірылічных польскамоўных, гэта не кар'ера, нічога, гэта вяртанне да каранёў. Ім ксёндз скажа, што, слухайце, мы насамрэч палякі. Это все этніка ў значнай ступені ляжыць у эмацыйна-маральнай сферы, разумееце? Это не заўсёды рацыянальная рэч. Этнічнасць, она ірацыянальная. Вось, это штосьці ад продкаў. Людзі, вы уяўляеце, чалавек жыве і раптам даведваецца, што ў яго дзед быў з Беларусі. У нас, мы знаходзімся ў Вільні, дзе з намі быў беларускі бізнесмен з Эстоніі, які родам з Расіі, у якога бабуля была беларускай. Ён, седзячы 5 гадоў у турме, вывучыў па газеце «Наша Ніва» беларускую мову і эміграваў з Расіі. Пераехаў. Всякое бывае на свеце. У яго бабуля была, і для яго это эмацыйна. І таму гэтыя працэсы не толькі паддаюцца рацыянальнаму тлумачэнню, як вы кажаце. Прыйдзе ангельская мова. Ну, што значыць яна прыйдзе? Не пачнуць жа на Кастрычніцкай хіпстары размаўляць увесь час па-ангельску там, да? Ну, с ангельской мовой неяк так, я это разумею на гэтай мове. Давайте вот про беларускую. Есть такі жарт, ну, не памятаю, мы так жартавалі, што вот калі міліцыянты і прастытуткі пачнуць гаварыць па-беларуску, тады, значыцца, беларусізацыя адбылася.
Вот на ваш погляд, все ж таки, так гэта ці не так? Вот калі гэты ўзровень беларускую мову прыме, то тады сапраўды можна сказаць, што ну ўсё, цяпер мы ўжо спакойны, нацыя ўжо засвердзілася і далей нам нічога не пагражае. У значных ступенях это так. Па-першае, і сёння ёсць міліцыянты, якія гавораць па-беларуску. Я думаю, нешта я чуў, чытаў, што і прастытуткі у патрэбе і па-беларуску з табой пагавораць. Это нават ужо стала з'явай нашых медыяў. А па-другое, той час ужо быў. Я памятаю, як мы былі шакаваныя, калі міністрам унутраных справаў быў Ягораў, і пры ім, калі закон пачаў выконвацца абмовах 90-го года, то я быў шакаваны, калі міліцыя ў Менску вся па-беларуску гаварыла. Я шоў па праспекце ў раёне ГУМа, і раптам міліцыя ачышчала паркінг. Яны пачалі: хутенька, таварышы кіроўцы, хутенька, разыходзім, раз'язджаемся. Я быў проста ўражаны. Так што гэта ўжо было, в прынцыпе, шмат хто з нас кантактуе з прадстаўнікамі дзяржаўных органаў, і у тым ліку сілавых структур, і практычна ніхто не сустракаецца з варожым стаўленнем. Беларуская мова ў большасці людзей сёння выклікае сентымент. І нават трошечку сорам, што яны не могуць падтрымаць гаворку. Да, я не адзін раз сутыкаўся, калі казаць: я там вучыўся ў беларускамоўнай школе, але зараз з вамі па-беларуску гаварыць не магу, бо забыўся. Да, а часам сустракаеш незразумелую і агрэсіўную рэакцыю такую. Чаму вы па-беларуску размаўляеце? І пасля ты толькі разумееш, пасля некалькі слоў кантактаў, што гэты чалавек адчувае віну ад таго, што адмовіўся ад гэтага. Ён якраз вучыўся ў беларускай школе, пераехаў у горад, вывучыў рускую, і зараз яму нагадалі аб нейкай ране, здрадзе. Яшчэ вот вы кажаце пра тое, што нацыянальную ідэю нам сфармулявалі бацькі-заснавальнікі БНР. Але вот ўсё ж такі часта змяніўся. Можа быць, тая нацыянальная ідэя нам зараз не пасуе у гэтым глобальным сусвеце, калі вот і, як Максім кажа, англійскую трэба нам мову ведаць. Так ведаць, а ў чым праблема? Адукацыя, мы тут у Вільні, таму што... Іншыя пагрозы, чым былі тады. Вот новы сусвет, IT-краіна. Можа, нам некая IT-нацыянальная ідэя трэба зараз? Гэта гульня словаў. А насамрэч IT можа быць на польскай мове, можа быць на ангельскай мове і можа быць на беларускай мове. То есть яны в офісе айтишнікі могуць сядзець. Всім патрэбна ангельская мова сёння ў камп'ютарнай сферы. Вось. Але это не значыць, што ў фірме праграмераў у Польшчы яны між сабой па-ангельску размаўляюць. Яны размаўляюць па-польску. Так што гэта розныя рэчы, і не трэба блытаць гэта. Я ўсё ж думаю, што гэта вельмі простая рэч. Яна такая абсалютна адназначная. Калі ёсць нейкія беларусы, то раней ці пазней яны павінны да гэтага прыйсці. Іншая справа як. І вельмі шкада, што знаходзяцца ў нашым дыскурсе інтэлектуальным людзі, якія гэтага не хочуць прымаць. Не разумеюць або не хочуць разумець, што пачынаецца вот такая дыскусія. Бо яна была. У 13-м годзе у нас, 12-13 годзе пракацілася ў інтэрнэце вялікая дыскусія пра гэта, у якой удзельнічалі многія беларускія інтэлектуалы. У тым ліку і Сергей Дубавец, і іншыя. Так што... Вот беларуская мова, падмурак, складнік, асноўная частка нацыянальнай ідэі. А якія яшчэ складнікі? Нацыянальнай ідэі? Можна пагуляцца, паглядзіце, Янка Купала пісаў, што мы хочам людзьмі звацца. Што это значыць, людзьмі звацца? Значыць, быць гаспадарамі сваёй краіны, каб нам ніхто не дыктаваў свае ўмовы, каб у краіне была дэмакратыя, роўнасць, каб ніхто... Разумееце, можна пагуляцца і выбудаваць з гэтага шмат чаго. Я думаю, вы зараз пачнеце гуляцца ў накірунку, што нацыянальная сімволіка, традыцыі, культурныя ўсе гэтыя там продкі... Гэта таксама частка гэтага ўсяго. Але вот Кастусь Каліноўскі у сваім тэстаменце беларускаму народу шмат увагі надаў адукацыі. Сказаў, што без адукацыі нічога не будзе.
Мы вот яго тут пахавалі чарговы раз. Это ўжо было 3-е пахаванне Каліноўскага. Яго пахавалі спачатку каля эшафота, пасля на гары, а пасля на росах. Вось, ужо пазаўчора. Можа, не трэба гэта казаць. Карацей кажучы, так вось яго пастулят – это адукацыя сярод усяго іншага. Так што, а тое, пра што вы гаворыце, нацыянальныя традыцыі і гісторыі, гэта частка проста любой культуры, частка нацыянальнай культуры, ды і проста культуры. Нельга быць культурным чалавекам, не ведаючы гісторыю. Уласна кажучы, нельга быць і дастаткова культурным чалавекам, не шануючы свае карані, свае вытокі. Это все частка не толькі нацыянальнай, але і проста культуры. Смотрите, вот вопрос. Белорусская национальная идея, белорусский язык, они подразумевают демократию или нет? Вот, предположим, сейчас Лукашенко решит совершить головокружительный маневр, и завтра он перейдет на белорусский язык. А завтра же он выгонит всех историков, которые там у него сидят, которые выдают вот специфический вариант истории Беларуси, там, который начинается в 1945 году, условно говоря, пригласит вас на роль главного историка. Это будет вот то, чего хотят, это будет реализация белорусской национальной идеи? Я бы не пошел до Лукашенки историком. Ён по-беларуску гаворыць, Неважно, але такі чалавек, як я, або мае аднадумцы, адназначна разумеюць шляхі реалізацыі нашай нацыянальнай ідэі як на дэмакратычных рейках однозначно. Ну вот смотрите, вы сказали, что Лукашенко сказал, что когда милиция заговорит по-белорусски, я думаю, если Лукашенко решит, что милиция должна заговорить по-белорусски, она заговорит сразу. Элементарно. Сразу же. Так. И вас это не устраивает, я так понимаю? Что значит не устраивает? Хай говорит. Просто Лукашенко нелегитимный президент давно. Лукашенко так ці иначе повинен сысці. Разумеете? Ён порушил Конституцию некалькі разоў. Ён працягнуў незаконна тэрміны перабывання, правёў незаконны рэферэндум аб дзяржаўнасці беларускай мовы. Гэта забараняла Канстытуцыя. Правёў рэферэндум аб роспуску парламента, працягу сваіх паўнамоцтваў. Ён падпісаў неканстытуцыйны дагавор аб саюзе с Россией. Правильно я вас понимаю, для вас тот факт, что Лукашенко нарушил демократические процедуры, да, нарушил, изменил Конституцию, да, провел несколько референдумов, которые тоже, в общем, нарушают правила. Это гораздо важнее, чем то, что он может вот сейчас сделать Беларусь белорусскоязычной. Для меня важнее. Для меня важнее, потому что все же в Украине повинны отбываться демократичные, легитимные процессы. Давайте на заканчэнне все ж таки агучыце вы нам нацыянальную ідэю ад Сергея Абламейка. Я могу долучиться до Святланы Алексеевич, якая пару гадоў назад сказала, что а якая у нас национальная идея? Это незалежность и белорусская мова. Добра, что вы не долучились до Лукашенко, який сказал, не доросли. Для Максима, повторяю, наш тип этнокультурного национального будования повинен быть демократичный, либеральный и инклюзивный. Дякую великим. Сергей Абламейка, доктор гістарычных навук, Максим Горунов, Зміцер Лукашук. І гэта наш падаруначак ад Еўрарадыё і Сым Бальбай. Такі вось кубачак. Дякую вялікі. Ідэя X на Еўрарадыё.